У кіроўцаў грамадскага транспарту ў Менску нельга будзе купляць квіткі. Новая хваля ператрусаў па ўсёй краіне і ўзмоцнены кантроль на мяжы з Расіяй. Як і папярэджвалі, Беларусь накрылі навальніцы і залевы. Пенсіі ж выплацяць да 9 траўня, але калі дакладна. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. У Магілёўскім раёне гарэла піларама. Паведамленне пра ўзгаранне ў вёсцы Сялец паступіла ў службу МНС ад відавочцаў. Калі падраздзяленні прыбылі на месца, будынак піларамы ўжо быў ахоплены адкрытым агнём. На шчасце, унутры нікога не было, вытворчасць на той момант не працавала. Пажар удалося аператыўна ліквідаваць, прычыны высвятляюць. У Менску ўжо ўвосень могуць адмяніць продаж талонаў у кіроўцаў грамадскага транспарту. Паводле чыноўнікаў Менсктрансу і сталічнага транспарту і сувязі, самі папяровыя талончыкі пакуль застануцца, але ў спецыялізаваных кіёсках. Таксама гендырэктар Менсктрансу агучыў і рэальны кошт паездкі ў грамадскім транспарце Менску з улікам падаражэння. Сабекошт адной паездкі цяпер, маўляў, складае 3 рублі 16 копеек. Пры гэтым пасажыры плацяць прыкладна толькі трэць гэтай сумы. Пасля апошняга падаражэння талон для пасажыраў каштуе 1 рубель 10 копеек у наземным транспарце і 1 рубель 15 копеек у метро. Беларусь увайшла ў дзясятку самых папулярных турыстычных кірункаў у расейцаў на травень. Пра гэта паведамляе Асацыяцыя тураператараў Расіі. Паводле статыстыкі продажаў і пошукавых запытаў Беларусь заняла 10-е месца з доляй 0,6% ўсіх тураў. Такога не было ні ў адзін месяц за ўсю гісторыю маніторынгу. У асацыяцыі адзначылі, што Беларусь нават абышла Туніс паводле колькасці прададзеных тураў. Галоўная прычына – кароткія травеньскія выходныя. Расейцы пачалі часцей выбіраць кароткія сіці-брэйкі ў суседнюю краіну. Пасля выпадзення з рынку Кубы і Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў найбольш з турыстычнага гледзяшча выйгралі і Егіпет, В'етнам, Кітай, і выглядае, што нашая краіна. Між тым, Расія аднавіла пашпартны кантроль на мяжы з Беларуссю, каля прапускных пунктаў збіраюцца чэргі. Паводле расійскіх памежнікаў ім далі загад весці пастаянны кантроль заязджаючых у Расію замежнікаў і расейцаў, якія выязджаюць з краіны. Дык а колькі ж грошай у Беларусі пакідаюць, так бы мовіць, дарагія госці. Паводле той жа Асацыяцыі тураператараў Расіі на травеньскія святы расейцы трацяць у сярэднім амаль 3000 беларускіх рублёў. Найчасцей яны прыязджаюць да нас на 4 дні. Больш за палову ўсіх турыстаў гэта пары. Таксама прыязджаюць адзіночныя падарожнікі і сем'і з дзецьмі. Усе туры на травень уключаюць наведванне Менску і Менскай вобласці. Найбольш папулярныя гатэлі 4 зоркі. Амаль палова турыстаў выбірае пражыванне без харчавання, яшчэ каля 40% толькі са сняданкамі. У Капыльскім раёне 19-гадовы Менчук пагражаў дачніку пісталетам. Паводле заявы пацярпелага, п'яны хлопец накіраваў у ягоны бок зброю, падобную да пісталета Макарова, а пасля уцёк. Словы мужчыны пацвердзіў сусед сведка. Праз некалькі гадзінаў падазраванага затрымалі. Высветлілася, што ён прыехаў на лецішча да бацькоў. Пісталет аказаўся страйкбольным, але гэта не ўратавала хлопца ад крымінальнай справы. Супраць яго распачалі вядзенне за хуліганства. А 29-гадовая жыхарка Слуцкага раёну хацела купіць сабе пасведчанне кіроўцы, то бок абысціся без навучання і экзаменаў. Але ў выніку сталася ахвярою махляроў. Жанчына знайшла ў соцсетках аб'яву, адправіла свае звесткі, подпіс і перавяла 1800 рублёў. У адказ ёй нават даслалі відэа нібыта гатовага пасведчання і пацверджання ўнясення ў базу. Аднак на гэтым камунікацыя паміж бакамі скончылася. Следчыя распачалі крымінальную справу за махлярства. Дарэчы, калі б даішнік выявіў падробленыя правы, гэта скончылася б крымінальнаю справаю ўжо для самой пакупніцы. У 2026 годзе краіны былога СССР па-рознаму падтрымліваюць ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны. Дзесьці выплаты дасягаюць дзясяткаў тысяч долараў, а дзесьці абмяжоўваюцца сімвалічнымі сумамі. Беларусь застаецца сярод краінаў з адносна высокімі выплатамі, але не ўваходзіць у лік лідараў. У Беларусі ўдзельнікі і інваліды вайны атрымаюць па 5000 рублёў, гэта каля 1500 долараў. Іншыя катэгорыі ветэранаў і пацярпелых ад 1,5 да 2500 рублёў. Прыкладна столькі ж ветэраны атрымаюць у Азербайджане. Рэкардсменам жа выступае Казахстан. Там у шэрагу рэгіёнаў ветэранам выплацяць каля 11 000 долараў. Высокія сумы таксама ва Узбекістане і Кыргызстане, больш за 2000 долараў. У краінах Балтыі дзяржаўных выплатаў савецкім ветэранам няма, а ў Туркменістане замест вялікіх сумаў часцей уручаюць падарункі і робяць акцэнт на пенсіях. Падрабязнасці на belsat.eu.
5,5 мільёна падробленых упаковак для цыгарэтаў. Столькі нелегальнага тавару знайшлі польскія мытнікі у затрыманых пасля ўезду ў Польшчу з Літвы 2 аўтамабілях. Пасля правярання высветлілі, што адным з аўтамабіляў кіраваў 49-гадовы грамадзянін Беларусі. У ягоным прычэпе знайшлі 2 мільёны кардонных упаковак для цыгарэтаў і амаль 500 рулонаў пробкавых абгортак для фільтраў з таварным знакам вядомага тытунёвага брэнду. За стырном другога аўтамабіля быў 37-гадовы грамадзянін Румыніі. Ён перавозіў 3 600 000 падробленых кардонных упаковак для цыгарэтаў. Агульны кошт нелегальнага тавару склаў больш чым 1 мільён злотых ці $275 000 у эквіваленце. Маркіроўка тавараў падробленымі гандлёвымі маркамі караецца ў Польшчы пазбаўленнем волі на тэрмін да 5 гадоў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што ў сваякоў кандыдатаў на выбарах у каардынацыйную раду праходзяць ператрусы. Праваабаронцам «Вясны» сталася вядома ўжо пра некалькі такіх фактаў. Выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання пройдуць з 11 да 17 траўня. На іх зарэгістравалі каля 170 кандыдатаў. Некаторыя палітыкі адмовіліся ад удзелу ў выбарах УКР. Найбольш прыкметныя партыі «Разам» Віктара Бабарыкі і блок Вадзіма Пракоп'ева і Андрэя Ягорова. Нагадаю, 23 красавіка сталася вядома, што КДБ прызнаў экстрэмісцкімі фармаваннямі выбарчыя спісы на выбарах у каардынацыйную раду. Расія парушыла прапанаваны Владзімірам Зеленскім рэжым цішыні і атакавала Украіну дронамі і ракетамі. У ноч на 6 траўня ва ўкраінскіх гарадах прагучалі выбухі. Паводле інфармацыі паветраных сілаў ЗСУ, расійскія войскі выпусцілі па ўкраіне 108 дронаў розных тыпаў, одну балістычную ракету «Іскандер-М» і кіраваную авіяцыйную ракету X-31. Украінская СПА збіла 89 беспілотнікаў. Зафіксаваныя траплянні 2 балістычных ракетаў, адной авіяцыйнай ракеты і 9 дронаў у 8 лакацыях. Апоўначы акупанты атакавалі Днепр і Харкаўскую вобласць. Каля 4 гадзіны раніцы авіябомбамі ўдарылі па Сумскай, Харкаўскай і Данецкай вобласцях. Пасля пачалася атака на Запарожскую вобласць. Таксама зранку шахедамі быў атакаваны Крывы Рог. Ёсць ахвяры і пацярпелыя. Міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сыбіга заявіў, што гэта паказвае, Расія адмаўляе мір і што яе ілжывыя заклікі да спынення агню 9 траўня не маюць нічога агульнага з дыпламатыяй. Пуціна цікавяць толькі вайсковыя парады, а не чалавечыя жыцці. Раней прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падкрэсліў, што Кіеў будзе дзеяць люстрана. Увечары ў Менску грымнула першая сёлетняя навальніца. Пасля 9 вечара сталіцу накрылі ліўні, моцны вецер і маланкі. У горадзе зафіксавалі лакальнае падтапленне. Наймацнейшыя ж парывы ветру адзначылі ў Валожыне і Наваградку да 19 метраў за секунду. Сябры, будьце пільнымі, выглядае, што такі настрой у надвор'я працягваецца. Прынамсі, у паўночна-заходняй частцы краіны сіноптыкі заклікаюць пазбягаць адкрытых прастораў і не пакідаць аўтамабілі пад дрэвамі. Чакаюцца навальніцы, а месцамі шквалісты вецер да 20 метраў за секунду. У асобных раёнах магчымыя навальніцы з градам і новыя падтапленні. Незвычайная турыстычная паслуга ў мастах. Цяпер можна самастойна ўключыць ілюмінацыю падвеснага моста, якая перастае працаваць о 23 гадзіне. Калі вам, напрыклад, вельмі захочацца здзівіць свайго блізкага чалавека, то для гэтага трэба адсканаваць QR-код, заплаціць 20 рублёў з карты і праз нейкі час асвятленне ўключыцца на 15 хвілін. Без каментара. Пенсіі і дапамогі за 9 траўня беларусам выплацяць датэрмінова. Пра гэта паведамілі ў Белпошце. У Менскай і Віцебскай абласцях атрымаць выплаты можна будзе ўжо 6 траўня. У самім Віцебску, а таксама ў Берасцейскай, Магілёўскай, Гомельскай і Градзенскай абласцях з 7 траўня. На гэтым развітваюся, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.